Усім прывітанне, гэта гутаркі. Можна папляскаць у далоні. Добрий вечір. Одразу можна спитати, так? Можна спитати? Дякую. Гэта галоўны ў залі, яго трэба пытацца ўсё. Ну добре. А є українці в залі? Є? До кого, хто може бути гарантом моєї української? Ну, щоб я до вас питався, якщо. Або ви мені підказали, щоб я не виглядав як дурень. Хто може допомогти? Я не вмію пояснювати. Виправляти, так? Так, або підказати мені, якщо я не буду знати слово. Ні, може? жорстко виправляти. Всі потрошку? Ні. Що? Дякую, але я хочу мати впевненість. Ви не хочете мені допомогти? В чому проблема, блядь? Давай сам там, викручуйся. Ми тобі не підручник, блядь. Мне падабаецца гэты пачатак, мне падабаецца. Вибачте, це рейдерський... От ви мені потрібний, блядь, захват, як сказати, блядь. Дякую, дякую. Це рейдерське захоплення цього шоу мною. О, яка у тебе добра українська. Дякую. До речі, ви так само можете гутарити. У нас шоу «Гутарки» можете... Ми будемо обмірковувати різні теми, будемо задавати питання вам, і ви так само будьте активними, тому що у нас є подарунки, я не буду показувати, які, але наприкінці ми щось вам подаримо. О, нарешті, у нас є подарунки. І де мотивація бути активними? За що вони борються? Тут потім покажемо. Грошей. Ну що, хлопці, у нас гутарки заўсёды на тему. У нас... Ці ёсць у нас тэма сёння? Так, сябры. І друзі. Сябры і друзі. У нас тэма сёння сяброўства. Сяброўства, вельмі добрая тэма. Наша мэта сёння якая? Вызначыць галоўныя рысы сяброўства. І сяброў. Што это такое, так? Так, хто такі сапраўдны сябра? Якія рысы павінны быць у сябра? Оце тема, так? А ми тут, я теж рихтуємо як реферат. У нас є мети, маленькі. Якісь досліди потрібно зробити, нам доказано, доведено, в кінці треба буде написати. Ми довели. Я не знаю, головна риса, не зайобувати. Розумієш? Розумію. Я згоден з гэтым, гэта галоўнае. То бок мы не сябры, атрымоўваецца. Не, вось я чому так думаю? Я ось думав, наприклад, кажуть, що заўсёды ёсць месцы. Там сям'я, кажуть, на першым месцы ва ўсіх. І я думаю, а чаму сям'я на першым месцы? Я зразумеў, што яны на першым месцы, тому што сябры зразумеюць. Яны не будуць ябаць мазгі, што, а чаму это сям'я на першым месцы? А калі ты скажаш сябры на першым месцы, то сям'я... Сям'я будзе ебаць мазгі, так. Так, будзе ебаць мазгі. Якія сябры. Гэта як? Калі табе ўжо за 30 год, ўжо вельмі складана знайсці сапраўдных сяброў. Ёсць такое? То есть сябры вельмі лёгка знаходзяцца ў дзяцінстве, і калі ты стары, там ужо похуй з кім сябраваць наогул. Там усё, што аб'ядноўвае людзей, гэта ўзрост толькі, і ўсё. Тое, што ты жывы. Так, твае дзеці прыходзяць, кажуць, вось ты стары, вось іншы стары, рабіце камунікацыю, калі ласка. І ў дзяцей таксама, у дзяцей наогул похуй, хто твой сябар. У мяне нядаўна дачка прыйшла са школы, кажа, я знайшла сабе новую лепшую сяброўку. Я кажу, супер, як яе зваць? Яна кажа, то ли Оля, то ли Катя. Індрак, а што ў цябе з сябрамі, якая сітуацыя? А у меня класна. Я так зразумеў, што у мяне лепшая сітуацыя з сябрамі, у мяне яны ёсць. І все добрыя такія. Можна там тэлефанаваць ім, штосьці спытаць у любы момант. Мне здаецца, гэта і галоўнае, што можна ў любы момант турбаваць чалавека. Так, не пісаць папярэдне, тыпу, можна па тэлефану, а проста тэлефанаваць. Пакуль ён не заблакаваў, усё добра. Ну, сёння такі час, што можна хутчэй заблакаваць чалавека за рылзы, чым за званкі тэлефонныя. Ну, вось рылзы гэта таксама нешта
Ну, це зараз показник дружби. Так. Є такі старі друзі. От в мене є друг, з якими не спілкуємось. Тобто ми... Але рилзи Але досилають. от рілзи іноді він мені присилає, іноді я йому. Типу, я ще пам'ятаю тебе, друже. Мне і драк кожен день присылае рылзы, і я заўсёды некае аблягчэнне адчуваю, тому што мы ўсё яшчэ сябруем. Не, але Ён все яшчэ не памёр. Мне тут патрэбна сказаць праўду, як ёсць, шчыра. Я рылзы, калі дасылаю, гэта справа не ў тым, што вось гэта мае сябры, гэта мае плейлісты. Ну, то бок я то бок дасылаю. ты збіраеш Я там знаю, па катэгорыях. Так, гэта плейліст Паша Крывец. І ён атрымлівае рылзы пра футбол, якія мне падабаюцца. Ага. Гэта плейліст там Міхась. Гэта рылзы пра жывёл. Колькі мне драк даслаў рылзаў? 0. Ну, я не люблю рылзы пра жывёл. Ну, ось такі ви друзі, розумієш? І драк наогул это чалавек, які больш за ўсіх на свеце любіць рылзы. Это стопудова, тому што нядаўна быў выпадак, і мы сидзелі за дракам, глядзелі рылзы кожны на сваім тэлефоне. І я вырашыў паказаць яму свой рылз са свайго тэлефона, даў яму яго, тэлефон даў у рукі і драку, ён паглядзеў яго і пачаў глядзець рылзы з майго тэлефона. Я от можу сказати, що от ми з Павлом. О. З Павлом ми спілкуємось, ми часто сидимо тут в клубі і граємо в PlayStation. І ще трошки працюємо, пишемо жарти, але не сюди. Просто для стендап-виступів. Приходьте туди за жартами, тут спілкування. Це гуторки, блядь. Мені оце не подобається, коли не смішно було, так гуторки, блядь. Де тут смішно повинно бути? Не написано гумористичні гуторки, просто гуторки, блядь. Вибачте, трохи, треба було пояснити деякі моменти. Так ось, ми з Павлом іноді тут були, і от Павло, в нього є дружина, і тому я вже, людину, в якої є дружина, я вже не можу розглядати як друга. Типа заняти. Так, все. Типу, ти туди не лізеш, все, там зачинено. Якщо от я би ніколи не написав, навіть якщо я пив би пиво, я би ніколи не написав би, пішли на пиво, тому що я розумію, що людина одружена, і я наче руйную сім'ю, блядь. Ні. Це вже перший такий камінчик вашого фундаменту вибивається, блядь. Коли Так і є. Я згоден з гэтым. Дякую. Ні, Ти справжній друг, Ідрак. Дякую, що ти відчув, що мені так потрібна підтримка зараз. Ні, я просто, у мене менавіта з Павлом так і було. Я завсёды, кожний вечір кажу, Паша, пойдем там, мабуть, не на пиво. Там кебаб, ці что-нибудь поесть і харчувати. Ну. Так. І Паша каже, да ні, там дома потрібно. Завсёды ось такою інтонацією. Кебаб є дома. Тому що, а що робити? Я тебе бачу більше, ніж дочку, ведаєш? Це правда. Ти бачиш, як він змінюється? Я бачу, як... Кожен день. Ех, Ідрак. Буває, некуди поїдеш на 2 тижні, вернешся у Варшаву, бачиш Ідрака і думаєш, як хутко він росте. Як комедіант, як професіонал. Ні, на самой справі вельмі добра, калі у тебе є і сям'я, і сябры, тому що ти з сябрамі адпачываеш ад сям'і, у сям'і ти адпачываєш ад сяброў. Ось, тільки на себе часу не застається. А де від них всіх відпочиваєш Ось ти? це немагчыма. Ось це немагчыма. Але треба, треба цього робити. Це повинно бути в житті. Відпочивати треба від всіх, всі зайобують. Знаєте, я не розумію, коли от люди живуть разом і кажуть, дружина так заїбала вже, стільки вже живемо разом, заїбали. Я думав, що з ким би ти не жив в цьому житті, вони теж заїбуть, ці люди. От я жив з друзями, знімали якось квартиру з друзями. Перший час це супер. Ти думаєш, що може статися, блядь? Щоб ми полаялись тут, блядь? Та ніколи. Йоу, пацани.
І просто же через там 2-3 роки, через рік ти такий, що це, блядь, тут лежить, нахуй. Це що, блядь? Помий талерку говно. Ну, розумієте, що заїбе кожен в цьому світі, а насамперед сам себе. От я сам себе вже, я не можу. Я вже... Бувало у вас таке, що ви самі собі кажете, та від'їбись ти сам від себе, блядь! Відчепись! Не знаю. А з жанчынамі вы сябруеце, хлопцы? Ці наогул гэта магчыма сябраваць хлопцу, сябраваць з жанчынай? 100% магчыма. А з дзяўчынай? Ну, вось гэта ж так кажуце, што няма сяброўства паміж дзяўчынай і хлопцам. Так кажуць. Але ёсць. Это ўсё, што я хацеў сказаць. Гэта ёсць такое, што сябры, хлопцы з дзяўчынай могуць сябраваць. Але так кажуць, што няма такого. Але кажуць, і жаночага сяброўства няма. Гэта таксама кажуць. Кажуць, але мне здаецца, ёсць. Мне таксама здаецца, ёсць. Але кажуць, што няма. Але я таксама не бачу. Але я лічу, што ёсць. Але я не бачу ніколі. Мне наогул здаецца, што жаночае сяброўства вельмі моцнае, што б там не казалі. Яго вельмі складана паруйнаваць. Ведаеш, таму што, вось глядзі, напрыклад, калі два хлопцы сябруюць і пацалаваліся п'яныя. Так. Ну, гэта просто прикол. Гэта прикол, але гэта ўжо не сябры. Гэта ўжо больш нічога не будзе. Уже можна патрахацца, таму што ўжо не будзе сяброўства. Калі дзве дзяўчыны п'яныя пацалаваліся, яны застаюцца сяброўкамі. Потым яшчэ хрэсцяць дзяцей адзін аднаго. Ну, я не згодзін. Мне здаецца, жаночае сяброўства гэта сапраўды самае слабае, што ёсць увогуле ў свеце. Чаму? Таму што я заўсёды чуў вось гэта мой хлопец сказаў, каб я не сябравала больш з ёй. І яна больш не сябруе з ёй. Просто нейкі хлопец падышоў, сказаў не сябруе, яна больш не сябруе. Не, ну вы такія гісторыі чулі, што калі ў стасунках дзяўчыны, там іх хлопец можа сказаць, гэта дзяўчына лайно, гэта дзяўчына лайно, не сябруй з імі, яны не сябруюць. Але ў хлопцаў таксама так адбываецца. Мне здаецца, што часцей дзяўчына кажа хлопцу, не сябруй з гэтым хлопцам, таму што ён зруйнуе нашы адносіны. Не, так не кажуць. Так толькі маці кажа, не сябруй з ім, вось так кажа маці. Ну, але маці ведае. Маці ведае, ён даўбаёб, і бацькі яго даўбаёбы. Ну, то бок, маці заўсёды ведаюць, з кім у дзяцінстве не трэба сябраваць. Яны правільна кажуць, і ўсё. Вось, у меня, дарэчы, была гісторыя, калі маці мне казала, з кім сябраваць, з кім не сябраваць. Я памятаю, што я аднаго разу перайшоў у іншую школу ў дзяцінстве, і маці кажа мне, у гэтым класе будзе вучыцца хлопчык, нам было гадоў па 8, можа, па 9. Хлопчык, гэта сын маёй сяброўкі, вельмі добры хлопец. І ён хворы, у яго ёсць цукарны дыябет, і ты павінен з ім сябраваць. Пакуль можаш. Ты павінен яго бараніць, таму што ён такі вельмі, над ім могуць здзеквацца іншыя дзеці. Таму сябруй. Як, блядь? Ну, я не ведаю. А, що ти, інсулін в тебе, так? Це що? Шприц, лох, дивись. В нього високий цукор в крові. Ну, маці так і казала, што так і будзе. І вось я прыходжу ў школу, у першы дзень і бачу хлопца, самага тоўстага хлопца бачу з усей класы, і гэта ён, думаю. Ось у чому проблема. І маці казала, што яго імя Яўген. Я пытаю, як тебе завуць? Ён кажа, Яўген. І мы пачынаем з ім сябраваць, а ён гандон, блин. Ён крыўдзіць іншых дзяцей, б'ецца заўсёды, там мяне б'е. Пакуль што пісаў Эріка Картмана. І мне не падабалася такое сяброўства. А потым выявілася, што ў гэтым класе было 2 Яўгена і 2 было тоўстых. І той Яўген, які хворы, ён не прыйшоў у гэты дзень у школу. Я сябраваў з дрэнным Яўгенам. І думаў, ну і сябры ў маёй маці, блядь. Ну, табе трэба было спытаць, а ты хворы? Хочаш цукерку?
Вось, дарэчы, яшчэ вось такую чытаў штуку, што пра сяброўства ў сталым узросце. Вось ёсць такое, што ведаеце, калі там з дзядуляй ці з бабуляй размаўляеш, яны ўжо сумуюць, таму што сяброў не засталося, усе памерлі. І я чытаў, што ва Францыі сталі рабіць такую штуку, называецца кохаузінг. Гэта калі старыя людзі разам здымаюць адзін дом і там тусуюцца. Ну, жывуць там. То есть, то бок, жывуць, дапамагаюць адзін аднаму, каб не ехаць там у дом для старых людзей, у гэты дом са старэлых. Але по факту це і є. Але це свій. Це наш, блядь. Мы самі. Без дорослих. У нас тут свобода, чувак, ніякого режиму. Без держави. Лягаємо у 10-й, блядь. Анархія. Такий, знаєш, такий стоїть, водник стоїть такий, знаєш, дідовський такий. Чистенький. Такі з карбюратора зробили самі. Ні, я завжди хотів би бабусін водник побачити, знаєте? Бабусін. Ну так, щоб він стояв, знаєте, на такий, типу... На серветці такої. Так, така біла, зрозумієш? Такий бабусін. Заходь, Сережа. Дивись, в мене індіка така гарна, мені Люба передала, вона приїжджала зараз з дачі, в неї, ой, зараз виросла. Така індіка, я так сплю. Як вбита. Не, мне здаецца, што ён заўсёды стаіць чысты каля ракавіны на перавернуты на ручніку, ведаеш? Сушыцца. Да, таке ж можливо, ну, бля, курять же усіх... Ну, старыя, мне падаецца, у Європі Та могуць. треба взагалі, коли ти старий, треба вкурити, блядь, екстазі, де, блядь. Ну, що втикати вдома, блядь? Може, пішов, взяв, блядь, там, я не знаю. Ні? А, точно, блядь, конечно. І треба стрыміць гэта яшчэ. Не, ну кохаузінг супер. Я б жив так, коли Це був старий. Супер. Блін, цікаво, коли каля під'їзду збираються, як яны людзі абмяркоўваюць, такі типу, бля. Та ні, взагалі ні, я Просто думаю, тут. що це... А, може і так, я не знаю. Бля, Не, ну прикинь, усе любять бабуль. Ну- Бабулі пекуть некие там пирожки заўсёды, а у тебя 8 бабуль у хаті, блядь. Ну це якісь, знаєш, комунікативні діди. Тому що я собі думаю, що коли, якщо мені буде 65, я нахуй нікого не захочу бачити взагалі, блядь, ну. Тільки один, блядь, щоб, ну, прикинь, ти живеш, ти бачиш оцих, як вони, там, храп який, блядь, ну, в цьому домі. Може там розум хтось втратив, ходить, блядь, заходить тобі кожен вечір, блядь, ти тут? У дзяцінстве не складана пачаць сябраваць. Там, ну, нічога не патрэбна. Просто прыйшоў, сказаў прывет, ён сказаў прывет, і ўсё, вы сябры. Это ў дзяцінстве так сябруюць. І мне не падабаецца, што пасля ты павінен яшчэ ўсё жыццё сябраваць з гэтым чалавекам. Сказаў прывет не ў той час. Ён пасля зэтнуўся яшчэ. Блядь. І, бля, гэта сябар, што рабіць? У меня быў у дзяцінстве такі сябар, якога я лічыў лепшым сябрам у дзяцінстве. Яго звалі Артём. І в нього був PlayStation. У яго было надта шмат захоплень. Мне заўсёды не падабалася, што маці казала: вось паглядзі, Артём. Вось Артём усё лета збіраў грыбы. Артём лавіў рыбу, паляваў. Гэта нейкі дзед быў? Не, она сюды казала: Артём, вось Артём, паглядзі на Артёма, Артём вось гэта, Артём вось то. Ён назбіраў грыбоў, здаў гэтыя грыбы, усё лета працаваў і купіў сабе тэнісны мяч. Заўсёды некую хуйню. Я заўсёды думаў: Артём, блядь, ну он дурак, ну, працаваў усё лета і што? Ось. І мне не падабалася, што маці мне заўсёды ставіла яго ў прыклад, і мы перасталі сябраваць з Артёмом. У меня таксама быў сябар Артём.
Вибач, я просто думаю, на якому етапі його наїбали. Ну, де йому не доплатили, чи за м'яч просто попросили. Побачив продавець м'ячів, що ну дебіл прийшов просто. 3 мільйони! А я якраз заробив. Не, мне подается, что мать отправляла его. И он бачила его у хаті, такая: Артем, ты не улейся, блядь. И он шел, збирав, потом А де отдавал. ти жив, блядь? У Білорусі. А. У вас так, да, завжди з хати виходиш і у ліс. Ну, амаль що так. Блін, а що це за дитё, якому у кайф збирати гриби у дитинстві? Вось, я не ведаю. Ну, це точно вплив діда. Але я недавно спитався у маті, як там Артем, і вона сказала, що збирає гриби. Але тепер вже баскетбольний купив. Ось це супер, коли ти з самого дитинства ведаєш, чим хочеш займатися усе життя. Бля, як він що, сам ходив? Сам. Йому скільки років було, Йому блядь? подобалося вельми. Скільки років йому було? Ну, ми малі були, годов по 10. Я пам'ятаю. 10, блядь? І Ну. я б дитину куди, блядь? Я пам'ятаю, що Краще йди, он побухай, блядь. матка одного разу сказала: іди з В ліс. Артемом у ліс, ходи по гриби. І ми удвох пішли по ці гриби. Я убачив змію, блядь, спужався і не ходив ніколи більше туди. А ён? Ти його там Його покинув? це не зупиняло ніколи. І він сожрав змію. І він стільки разів бував у лісі, що усі змії його. І він ведав кожну змію в цьому лісі. Ні, він мав на увазі, що це була одновокая змія Артема. Я думаю, про це було. Так, а я про яку? Ці може бути живьола сябром для чоловіка? Ну, ні, це глупство. Тільки... А там кажуть, що може. Ось кажуть, що собака – це лепший сябр чоловіка. Ні, це не так. Це так. Мне здаецца, любы, кого ты корміш 3 разы на дзень, гэта не лепшы сябр. Я б Ну. раззлаваўся. А што это? Я заўсёды пакупаю тебе харчаванне. Ну, Дзеці? Так і дзеці не сябры. Ніхто не кажа, дзеці лепшыя сябры людзей. Так ніхто не кажа. дитё лепший сябр чоловіка. Кажуць, ненавіжу дзяцей. Блять, нахуй детей кормить. Просто у лес выпускаешь, не это тебе пойду. по грибы. Такое я чув, так. Не пойду до хати, там діти. Такое я Вось, чув. такое чуў. А пра сабак не. І яшчэ сабакі не. Сабака гэта нават чаму людзі таксама ну, перастаюць сябраваць. Таму што вось ёсць у мяне сябр, якому я кажу: пойдзем кебаб. Гэта заўсёды мае запрашэнне да сяброў. Ти комусь яшчэ так кажеш? Так. Ну, калі ты сыходзіш да жонкі, я кажу іншым людзям. І ён кажа: а, не, у мяне сабака, трэба яе выгульваць. А, вось гэта я не разумеў ніколі. Ну, пасрэ ў хаце, ну што. Зато з сябрам сходиш на кебаб. Лепшы Ну, після кебабу приходиш додому, блядь, а там ще нас там. У моего сябра ёсць сабака, і мне не падабаецца гэтая сабака. Я заўсёды раблю выгляд, што мне падабаецца яго сабака, таму што ён мой сябар. І таму што ён заўсёды робіць выгляд, што яму падабаецца моя дачка. Сябар — гэта кампрамісы заўсёды. Я заўсёды бачу яго сабаку і такі: а, сабака. І ён бачыць мою дачку, такі: а, дачка. Але сябры гэта тыя, хто праўду кажа, то бок ён хлусіць, гэта не сябр. Ну, то бок ты не кажаш, што сабака хуйня. А чаму нельга сказаць, сабака хуйня? Ну ён абразіцца. Яму непрыемна гэта будзе. Хаця я не ведаю, чаму гэта сабака. Гэта сабака. Калі ён скажа пра дачку, я яго заб'ю.
Так взагалі ніхто не каже. Ну і хуйня в тебе, дочка. Це хто взагалі? Уся у тебе. Ну це жінка може сказати, так? Тобі, якщо вона сильно розлюбилася. А, це вона тобі може сказати. Тільки дочка тобі може сказати так. Ну, що ти їй щось таке, така я в тебе погана, ну і хуйня в тебе дочка, блядь. Який ти нещасливий тато, блядь. Ось така я хуйня, так. І я спеціально буду такою. Буде таке, як думаєш, коли Паша, буде скільки є годов 16? 9. Ну, ще 5 годов. А ти от звідки знаєш, блядь? В тебе діти є взагалі? Хотя собаку У меня 14. собака есть. А, ну і все. Ну це ж так, що в Какая дітях... хуёвая у тебя собака. Яна так каже. Я, до речі, завсёди не розумію людей, які порівновують дітей з собаками. Розумієте, про що я кажу? Ну, тому що це різні речі. Ну, є такі сябри, які кажуть, ми вирішили, що не будемо заводити дітей, ми візьмемо собаку. Ви йобнуті, це різні речі наогул. Люди думають, що те, що вони взяли собі собаку, це допоможе їм ніяк потім навчитися обходитися з дітьом. Отказність буде. Отказності, так. Але це інша відказність. Це інше. Дітьо – це шмат більша відказність. Ти за дочкою ніколи не прибирав говно? Ні. Михась, а ти сапраўды лічиш, що це те ж саме собака і... Мне, конечно, але все равно я лічу, що все ж таки певні скіли тебе це все равно дає. Ну, та саме відказність. Які? Командувати? Сядеть. На собаку не треба гроші збирати по університету і віддати потім. Зробили саме дивне в дитинстві з сортами. Приклад. Ми копали ями, срали їх, накривали листям. Ви були собаками? Наступний день програли ті, хтось тут Такий капкан, так? Ну ви злодії. Ну, я докладно не пам'ятаю, але завсёды неяк з сябрамі усі приколи зв'язані з лайном. Завсёды. А що ми робили такое? Що ми робили? Бля. А ви нічого не робили? Нічого не пам'ятаю. Бля. Що? А, жабому дупу. Бля, дурі. я от в футбол грав, я нагадую, блядь, я... Хто би міг подумати, блядь, що це... Я просто... Яке лайно, блядь? Я максимум бачив, як хтось в лайно цю петарду, блядь, вставляв. Це не мої друзі були, блядь, це просто типи у дворі таке робили. Робили у вас так? Так, петарди кидали. Так. У костер кидали ще петарди, но це потім дренно все скончилося. Як? Бабах. Біда. Не, кидали патроны кидали у костер, и бывало такое, что у некого прилетит патрон. Бля, у вас там ліс поруч, патрони, блядь. Так ты чуешь, про что люди кажут? Лес, жабы, листья, говно, блядь. У нас там у У Беларуси тебя, тільки Паша, так. дитинство було під час Другої Сусвітної. Патрони, блядь. У нас недалеко была військова частка, І там продавали. і там було вельми шмат голодних солдат, яким можна було принести батон хліба, і вони давали тобі гранату там. С-400, блядь, там У ракетний тебе комплекс. весь арсенал був, так? Як в GTA все зібрав, знаєш? У мене така мета зібрати всю зброю з GTA. Ось в мене УЗІ, ось, блядь, бензопила. Бля, это реально была контра до контри ще. Коли не було контри, ти збирав зброю, ходив. Бля, що це за армія? Малий, принеси хліба.
Я дам тобі патрони. Бля, в якому стані це було, бля? Чотири позиції, блядь. Ну, може, треба було в той час нападати, блядь. Там би солдати хлібом відбивали. Білоруська армія зі хлібом, з хлібом. Не, хлібом не З хлібом отбивались. зустріла. Бля, жах. А наогул, ці можна бути сябром з батьками? Ось таке ще питання. Тому що є люди, які лічать батьків своїми сябрами на самій справі. Ось у мене є знайома, яка усе обмірковує з маті. Усі теми там, про секс, про все, що завгодно з маті обмірковує. Як з сябровкою. Я згоден, що треба сябраваць з бацькамі, з маці, з татам, треба сябраваць, але ўсё роўна гэта бацькі. Ну, мне здаецца, калі кажуць, ой, гэта для мяне больш сябр, чым маці, но я лічу, што гэта ўжо нейкі компетишн. Спаборніцтва. Спаборніцтва. Ну, то бок, гэта твоя сяброўка, і вы разам ідзеце ў клуб, і я не ведаю, што... Здымаеце мужикоў. Здымаеце мужикоў, але ў яе лепшы мужик. Ну і што рабіць? Якая сяброўка так робіць? Ну, так. Лепшы мужик бацька, ў сэнсе. Гэта для розетки? Це твій, ну, ти прийомна дочка? Гэта папа, не папик был, это папа. Блин, супер папа. Супер. Не, так ты сказал, ён цябе не выхоўваў, то бок вы... Ён просто не ведаў, як трэба з дзецьмі сябе весці. Вось чаму гэта адбылося. А можеш наступного разу з ім прийсці? А він ходить в клуби? Так, а це ненормально. Ви так говорите, типу, да, він такий молодий, блядь. Я бачу в цьому, ну він йобнутий. Блядь. Скільки йому років? В 47 ти такий техно. Мій вибір. Денс. В якому клубі ви були? Satisfaction. Типа Rolling Stones? Він попросив у діджея, так? А в нього є вуса, вибачте? Угу. А вуса є? Є вуса? Так. Супер. Ну, ще не буває лисої людини, але з вусами. Не буває такого? Буває. Тобто я не хуйню спитав, коли попросив вас дещо мені описати. Дякую. Як вас звуть? Лера. А чому ви задумались на секунду? Валерія? Мне падаецца, гэта пераможца на атрыманне падарунку. У мене друге питання. Слухаємо. А де в Варшаві кебаб хороший? Добра, калі мы размаўлялі пра сакрэты, я хачу вам кое-што распавесці. У тебя есть сакрэтик? У меня есть сакрэт, які можна толькі сябрам расказаць. Гэта што ў кастрычніку у меня будзе тур па Польшчы. Ой, я б нікому не казаў. Вось, бачыш, а я захацеў расказаць, захацеў падзяліцца з усімі, што ў кастрычніку будзе канцэрт у Гданьску,
у Кракаве, у Роцлаве, Беластоку, Познані, Лодзі і у Варшаве 31 кастрычніка, то бок прыходзьце. Калі ты узгадаў пра кастрычнік, 4 кастрычніка я разам з Антонам Дзібайла буду выступаць у Вільні, 5 кастрычніка ў Беластоку. Так што таксама вас чакаю. Я не розумію, коли чекати. Це що? Костришник, це що? Это вересень. Пасля верасня. Дякую. Вось мне ведаеш, што не падабаецца. Кажуць, што старыя сябры гэта самае галоўнае. Вось ты, з кім ты шмат сябруеш, з дзяцінства сябруеш, а новыя сябры, вось ёсць фразеалагізм, нейкі выраз ёсць гэты пра тое, што стары сябр Лепей новых дзвюх. Да, вось. І я з гэтым не згодзін чаму. Таму што, па-першае, новых сяброў я з большым досведам атрымаў. То бок я быў, больш разумным чалавекам. Я разумею, што мне патрэбна. Гэта, як сказаць, мне здаецца тое ж самае з стасункамі. Тое, што сказаць, моя першая дзяўчына лепей за апошніх дзвюх. Гэта не... глупства. Глупства. І гэта адразу зразумела, чаму гэта глупства. А з сябрамі чамусьці не. Ой, не, мы з табой сябруем 20 гадоў, я твой лепшы сябар. Ідзі нахуй. Не, сапраўды. Я згоден, так. Мне новыя сябры мае падабаюцца вельмі. Яшчэ зараз нібы сябруюць людзі, вось, напрыклад, калі палітычныя пагляды аднолькавыя, яны сябруюць. Калі розныя палітычныя пагляды, то не сябруюць. Ёсць такое ці не? Ёсць такое, але калі пачынаюць сябраваць на грунце гэтых новых поглядаў сумесных, это не сапраўднае сяброўства, мне здаецца. Так, гэта да новых выбараў. Гэта... Ну што, хлопцы, у нас ёсць яшчэ падарункі. Вау. Бля, я казаў, дохуя. што гераін перад гутаркамі гэта дрэнная ідэя. Так, першы лот. Маечка з надпісам «Make Belarus заебись again». Хто хоча? Вялікая, XL? Можна перадаць гэта Валеры, Валера перадала бацьку, каб новая дзяўчына бацькі спала ў гэтай цішотцы. Бацькі падыдзе? Калі ласка. Цішотка з надпісам завуаляваным «Хуй». Гэта Валеры ўжо. Так, гэта каму? Гэта... Хто у нас быў? Хлопец Памер з кебабамі, хлопец, які сраў у ямы. Хлопец, які сраў у ямы. Які у вас памер? Падыходзіць. Мне здаецца, падыходзіць. Аддаем? Так, аддаем. Перадайце ласачку хлопцу, які сраў у яму. Коротше, людина срала в яму, і хто б знав, що це винагорода за це. Ось тобі футболка. Що ми підтримали? Можливо, хтось Гарний приклад для людей. Магчыма, хтось пытаў яго, навошта мы капаем ямы, навошта мы гэта робім. Ён такі чакае, аднойчы будзе результат. І застаўся Шопер. Шопер таксама з надпісам «Make Belarus Great Again. заебись again». А вось гэта «Заебись again». А калі было «Заебись»?